Сітуацыя ў Беларусі, якая складваецца, насамрэч нашмат лепшая, чым многім падаецца. Здавалася б, гэтая цёмная ножка ў лукашэнкаўскім садочку, гэта яшчэ на стагоддзе. Але насамрэч, калі разглядаць пытанне з пункту гледжання гістарычных працэсаў, то ў беларусаў з'явіўся вялікі шанс. Менавіта пра гэта казаў Зянон Пазняк у канцы нашага папярэдняга інтэрв'ю на пары. Зараз ёсць шанс. Для ўсяго вольнага свету ёсць гэты шанс. Праўда такая, што калі будзе разбураны Мордор, калі ён не будзе, калі эта імперія Расіі не будзе існаваць, тады будзе воля, свабода, тады мы адновімся як вялікая нацыя і вялікая культура. Калі гэта здарыцца канкрэтна, сказаць цяжка, але яшчэ раз паўтару, от цяпер якраз ёсць шанс. Ну і калі Зянон Пазняк робіць такія ацэнкі, я згодны з імі, я веру яму. Асоба, якая за 2 гады да распаду Савецкага Саюза па тэлебачанні публічна казала, што камуністы складуцца і ніхто не верыў і называлі фашыстам, а гэта здарылася. Захаваліся відэа з украінскае тэлебачання, 96 год. Пазняк казаў, што расейцы нападуць на Украіну. У Верхоўнай Радзе яго называлі фашыстам, но это ж здарылася. У 2008 годзе, калі ўжо расейцы пайшлі на Грузію, Пазняк казаў, што ўсё, будзе вайна ва ўкраіне, будзе вайна на Блізкім Усходзе, па лініі Ізраіль, Іран, тое, што сёння адбываецца, так? Будзе процістаянне геапалітычных цэнтраў, і Беларусь паміж молатам і кавадлам, это все адбываецца. І пры гэтым Зянон Пазняк кажа, што ў нас ёсць унікальны шанс. Менавіта сёння ён з'явіўся. Таму ў гэтым відэа я хачу пагутарыць пра тое, а калі ў Беларусі пачнуцца зварушэнні? Другое, што павінныя рабіць беларусы, каб былі станоўчыя сцэнарыі? Трэцяе вельмі важнае пытанне. Хачу пагутарыць пра ўладкаванне гэтага свету і месца ў Беларусі ў ім. Вось што нам важна разумець. Гэта беларусацэнтрычны праект «Пара». Вітаю вас. Прашу ад вас дапамогі, падпісак на наш канал, каму бяспечна, каб алгарытмы распаўсюджвалі гэтае відэа. На першы погляд, інфармацыя, якую мы бачым у медыях. Нічога добрага для Беларусі, нічога добрага для Украіны. Я маю на ўвазе вайну, расклад сілаў на вайне сёння. Але хутка ў гульню ўступяць фактары, якія могуць змяніць сітуацыю карэнным чынам і ў рэгіёне, і ў Беларусі. Не забываймася, электаральная кампанія ў Штатах выходзіць на фінішную прамую. Канешне, Зянон Пазняк папярэдзіў, што не трэба перабольшваць, не трэба абнадзейвацца. Тым не менш, калі перамагае жанчына, я зараз не буду называць прозвішча, іначе все, это відэа проста не будзе раздавацца. Калі перамагае жанчына, нічога не мяняецца. Калі перамагае мужчына, ну такі псіхатып. Ён жа ўжо зрабіў заявы, абсалютна канкрэтныя. Пра тое, што і расійская эканоміка ляжа, калі Пуцін не будзе супрацоўнічаць. Ён ведае, што для гэтага рабіць. І ведае, якую зброю трэба даць Украіне, каб пераламіць сітуацыю на франтах. І гэта шансы, шанс у тым ліку для Беларусі. Таму давайце сачыць, часу засталося не так і шмат. Всё пачне, калі вот гэты мужчына пераможа, пабачыце, будуць такія дынамічныя зварушэнні, якія, канешне, паўплываюць на Беларусь. Прытым не калі-небудзь там адкладзены эфект праз колькі год. Эфект можа быць вельмі імклівым. Другі момант, рызыкі эканамічнай дэстабілізацыі ў Расійскай Федэрацыі. Звярніце ўвагу. У прынцыпе, што дазваляла Расіі ваяваць? Гэта кошт нафты. $100 за барэль нафты маркі Brent. Сёння ўжо 70. Яны велізарныя там страты фінансавыя несуць на вайне. Это ж я так падлічыў, што сярэдні статыстычны ваяка Расійскай Федэрацыі, калі ваюе і калі выжывае цягам года, мае $50 000. Вот прыкладна такая сума. А траты на зброю, так, ракеты, там, вырабленне гэтага ўсяго, гэта вельмі сур'ёзныя страты, асабліва для Расійскай Федэрацыі у сённяшнім яе становішчы. Калі з нафтай, калі вось гэтыя пагрозы саудытаў спраўдзяцца, нафта стане $50 за барэль, то это вялікія праблемы. Это все. Расія ваяваць не зможа. А не зможа ваяваць, это дэстабілізацыя ў іх, вельмі вялікая імавернасць. Альбо ляжа эканоміка, это таксама рызыкі дэстабілізацыі. Это скінуць могуць Пуціна, саслабне, вельмі сур'ёзна. Плюс там праблемы паміж суб'ектамі федэрацыі. Закіпае Каўказ па поўнай праграме.
І вось якраз гэта яшчэ больш імаверны сцэнар дэстабілізацыі ў рассіі. Тое, пра што ў прынцыпе вялася размова даўно, што мы, беларусы, толькі гэтага і чакаем. Гэта наш шанс. Ну і трэці фактар, ён менш значны, я падкрэслю, но цікавыя падзеі будуць адбывацца ў Беларусі. Так званыя выбары. Відавочна, што Расія зноўку паспрабуе правярнуць тое, што спрабавалі зрабіць у 2020 годзе, так? Скалупнуць Лукашэнку, паставіць кагосьці больш прадказальнага, так? Хто не будзе рабіць нечаканых, невыгадных для Расіі манеўраў у нязручны для Расіі час. І лукашэнкаўцы гэта разумеюць. Лукашенка гэта інтуітыўна адчувае. І глядзіце, якія цікавыя з'явіліся тэндэнцыі. Вось цягам 4 год яны разгортвалі генацыд. Яны зачышалі беларускі плацдарм. Лукашенка ж у цэлым ненавідзіць людзей. Відаць, это нейкая траўма з дзяцінства. Толькі любіць тых, хто на чацвярэньках, і глядзіць яму ў рот. А тых, хто там за дэмакратыю, прававую дзяржаву, свабода, шчырыя выбары, ён гатовы проста спальваць у газавых камерах. І вось супраць такіх людзей вялася барацьба. Сотні тысяч мінімум выштурхнулі з Беларусі, сотні тысяч. Хутчэй за ўсё больш за паўмільёна, там розныя лічбы называюцца, ну крытычныя лічбы абсалютна. Выштурхнулі з краіны. Ну і вы бачыце, якія рэпрэсіі жудасныя, якія не спыняюцца абсалютна, так? Але зараз мяняецца фокус у рэжыма. Мяняецца фокус, яны пераходзяць на барацьбу з рускаміраўцамі. Такія сігнальчыкі, што, напрыклад, прызнаюць экстрэмісцкімі тэлеграм-каналы кшталту «За саюзнае государство» альбо тэлеграм-каналы кшталту «Россия, Беларусь, Украина, единое государство». Такого плана, все экстремистские. Это тэндэнцыі з сярэдзіны 2010-х гадоў. А за гэтымі рускаміраўцамі ўжо стаіць сур'ёзная сіла. Вось вам прыклад, які на відавоку. Губазік з расейскімі сцяжкамі і сцяжкамі Савецкага Саюза ў кабінетах. Унутраныя войскі. Міністэрства ўнутраных спраў. Ды ўсё Міністэрства ўнутраных спраў, менты, вярхушка, кіраўніцтва, так, кантралюецца это ўсё рускаміраўцамі. І, канешне, яны не захочуць рэпрэсій супраць сваіх. Па ідэі, хутка пачнуць злятаць галовы гэтых генералаў з гэтых ведомстваў. Пабачым, яны будуць супраціўляцца. Гэта нагода для сур'ёзнай міжусобіцы. І ў мяне такое ўражанне, што ў Беларусі да гэтай крывавай міжусобіцы ідзе падрыхтоўка. Я гляджу, вось нядаўна была сустрэча Лукашэнкі з Віктарам, сынам. І ні відэа адтуль няма, ні фота, нічога. Все, працоўны дзень. Паведамілі, Лукашенка сустрэўся з Лукашэнкам, кіраўніком Нацыянальнага алімпійскага камітэта. У 20-м годзе адсунуў з гульні, таму што упрошваў тату, давай ужо, можа, на пенсію тата, публічна атрымаў па твары. А зараз ён зноў падцягвае сына, рыхтуюць, гартуюць рэсурсы для вайны супраць рускаміраўцаў. Таму усе названыя фактары могуць перакуліць сітуацыю ў Беларусі. І калі здарыцца, калі адбудуцца гэтыя зварушэнні. Зянон Пазняк казаў, што сітуацыя такая непрадказальная, магчыма, нават сёлета, ў 24-м годзе. Праз год, 2, ну 3, але ў кароткатэрміновай перспектыве. Асабіста мне падаецца, што 2025 год гэта найбольш рэалістычны перыяд, калі ў Беларусі пачнуцца зварушэнні. А што думаеце вы? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Я хачу зараз адказаць на пэўныя каментары пад маімі відэа. Хутчэй за ўсё, это боты. Я гляджу, там пустыя каналы. Это боты ці нейкія наміты, якія работа якіх пісаць каментары, што ў Беларусі ўсё спакойна, што там ўсё стабільна. Мы за бацьку прагаласуем, там няма вайны і гэтак далей. Не, ў Беларусі не ўсё стабільна. Всё можа ляснуцца ў момент. Эканамічны крызіс у Расіі і ўсё ляснецца ў Беларусі. Таму што сакрэт эканамічнага цуда это была нафтавая ігла, нафтагазавая, так, і датацыі з Расіяй. І такім чынам лукашэнкаўцы яны прадавалі Беларусь, прадалі суверэнітэт. Таму і адбыўся. Грамадства было катэгарычна супраць, а з беларускай тэрыторыі напад на Ўкраіну адбыўся. Прадалі суверэнітэт, падставілі нас, падставілі краіну. І ўвогуле, што мы сёння вядзем размовы, даруйце, пра ядзерную, прыстойныя людзі пра гэта нават не кажуць. Ядзерная зброя ў Беларусі. Мы не ведаем дакладна. То муляжы, то не муляжы, то нейкія работы ў ядравых шахтах, блытаюць карты.
нібыта ёсць тактычная ядзерная зброя. Расіі гэта патрэбна, казырная карта. Ударыць з Беларусі, каб у адказ паляцела не па Крамле, а па Беларусі. Это упісваецца ў канкрэтную логіку, так? І, на жаль, тое, што быў напад з тэрыторыі Беларусі, мы зараз увесь час будзем пад рызыкай вайны. Ужо паглядзіце, якія наратывы раздаюцца з Украіны пра тое, што лічым правільным такі вось варыянт, калі украінцы захочуць увайсці ў Беларусь, кантраляваць тут тэрыторыю, значыцца, нанесці удар такім чынам па Крымлі. Размова была пра тое, што дапамогуць стварыць беларускае вызвольнае войска. Беларусы ўвойдуць на завяршальным этапе вайны, да іх далучацца там наменклатуршчыкі, частка сілавікоў, і такім чынам усталюецца новая пераходная ўлада ў Беларуси. Это было лагічна. А варыянт захода украінцаў – это рэальны варыянт вайны ў Беларуси. І потым расхлёбваць будзем эту вайну стагоддзямі з украінцамі. А украінцы – патэнцыйныя нашы стратэгічныя партнёры на будучыню. Не дай Божа пасварыцца, цяжка нам будзе стаць першай краінай свету, скажу я вам. Ну, на жаль, такія наратывы, яны гучаць. І я спадзяюся, канешне, што это розныя там баўбатуны, дзе каго я асабіста ведаю, што это такая спроба паўплываць на беларусаў, там напалохаць, не напалохаць, каб беларусы тут нейкія дзеянні пачалі прадпрымаць. Ну, але з улікам, што ва ўкраіне ёсць пятая калона, а Пуціну выгадна стравіць беларусаў і украінцаў. Я нічога не выключаю, што такая рызыка можа быць. Рызыка вайны ў Беларусі ўжо ў хуткім часе. Вось пра што мы гаворым. А лукашэнкаўцы, што яны ўвогуле стварылі за ўсе гады свайго кіравання? БелАЗ, МТЗ, Белкалій, нафтаперапрацоўчыя заводы. Гэта ж усё было збудавана за савецкім часам. Напішыце, калі ласка, мне ў каментарах, што ўвогуле стварылі лукашэнкаўцы. Абсалютна вось гэтая ўлада, гэта бандыцкая хеўра, і жывуць па прынцыпах бандыцкай хеўры, і я спадзяюся, што ўсе гэта разумеюць. Калі здарыцца замарозка вайны, то это вельмі кепскі для нас сцэнар, бо будзе рыхтавацца новае. Праз беларускі плацдарм это вялікія знішчэнні, вялікая бяда. Але калі адбудзецца дэстабілізацыя ў Расіі, то і ажыццявіцца вось гэты наш шанс, а это абсалютна рэальна, ну то нельга будзе змарнаваць гэты шанс. Ну і уж задаюць пытанне, што канкрэтна трэба рабіць, каб гэты шанс не змарнаваць. Канешне, па пунктах цяжка адказаць. Хто будзе гэта рабіць? Ну вот я зноў-такі спашлюся на Зенона Пазняка, які гаворыць, што так, што ўжо ёсць вялікая сіла палітычная, ну фармуецца гэтая сіла, якая прыйдзе да ўлады ў Беларусі. І так вот глядзіш на логіку працэсу. Вось лукашэнкаўцы з рускаміраўцамі шэпяцца. Это будзе момант, калі гэта сіла вялікая можа прыйсці да ўлады ў Беларусі, магчыма, у найбліжэйшыя гады, найбліжэйшым часам. Цалкам лагічна, так яно ў гісторыі і адбываецца. У мяне няма сумневаў датычна беларускага грамадства. Такое, не гледзячы на гады прыгнёту, не гледзячы на дыктатуру, так? Хапае прафесіяналаў, хапае таленавітых людзей, вельмі здольных, пасіянараў хапае, якія зробяць сваю справу. Кожны на сваім месцы, як бы банальна гэта не гучала. Неймаверныя вось гэтыя гарызантальныя сувязі ў грамадстве. Што паказаў ковід, што паказалі пратэсты 2020 года, якія нават нікім па сутнасці не кіраваліся, гэтыя пратэсты, а такая была заваруха сур'ёзная. Таму гэтыя людзі нікуды не дзеліся, хто трэба вернецца, многія засталіся ў Беларусі, многіх не ідэнтыфікавалі, і яны сыграюць сваю гістарычную ролю. Вельмі важна, з якой свядомасцю мы падыдзем да гістарычнага моманту. Ці не змарнуем мы гэты шанс? Вельмі важна разумець, што мы ўзяліся не падчас вялікай айчыннай вайны так званай, і першыя беларусы это партызаны. Трэба разумець, што ўжо ў другой палове 10 стагоддзя мы мелі протадзяржаву, адну з наймацнейшых у свеце. Я зараз пра полацкае княства. Полацк быў, Менск быў. Ужо навукоўцы давялі, што ў другой палове 10 стагоддзя Масквы не было, Берліна не было, Варшавы нават не было. Да? Хоць палякі, канешне, мелі ўжо свае гарады, але не Варшаву. А вось мы былі, разумееце, ў чым рэч. А потым было Вялікае княства Літоўскае. На свой час самая прасунутая,
самая дэмакратычная, ну наколькі тады это было магчыма, самая дэмакратычная, самая прававая дзяржава ў 16 стагоддзі мелі статут Вялікае княства Літоўскае, дакумент, які ва ўсім свеце вывучаецца. Хутчэй, чым французы займелі там сваю канстытуцыю. Злучаныя Штаты Амерыкі, і Злучаных Штатаў яшчэ ў праекце не было. І людзі нашыя жылі да пары да часу, як немцы, як нідерландцы. Чаму гэта не можа вярнуцца? Канешне, это можа вярнуцца. Я абсалютна перакананы. Это павінна быць дэмакратычная краіна. Краіна гранічна прававая. Не павінныя вот гэтыя прадстаўнікі з лукашэнкаўскай бандыцкай хеўры прасачыцца ў цэнтры прыняцця рашэнняў ні ў якім разе. А то загальмуем, прыкладаў хапае і Эстонія, і Польша, і Літва, і Латвія. І ўвогуле такая ёсць завядзёнка. Вот мы не павінны гэтага дапусціць, так, для імклівага развіцця. І калі это все атрымаецца, перспектывы ў нас проста неймаверныя. Канешне, патрэбна будзе вельмі моцнае войска. Праблемы ў нас з усходам, праблемы ў нас цягам гісторыі бывалі з захадам. Прынамсі, захад нас не разумее. Ну то патрэбны свой новы геапалітычны цэнтр, інтэрмарыум, стратэгічны хаўрус, Украіна, Беларусь, краіны Балты, палякі, магчыма. Тое, пра што вядуцца размовы, но мне здаецца, да гэтага і дойдзе справа. Таму перспектывы вымалёўваюцца такія, я так скажу, што ўпершыню за 3 стагоддзі вярнуць сабе нашу дзяржаву, пераўтварыць у першую краіну света.